Вітання! Вітаю усіх на каналі Гарбата з Ангела, і калі ласка, заваріце собі гарбаточку, ці каву, ці може просто хочеце щось поїсти, берите так само. І створите вокруг себе цудоўную тульненькую атмосферу, долучайтеся до розмови. Сёння про што я хочу вам расказаць. Я вельмі хацела даўно пра вучобу, бо я прысвяціла шмат гадоў свайго жыцця вучобе, можа быць і занадта шмат. Ну, нават подозраю, што вось такі выпадак акурат. І вырашыла сёння нарэшце запісаць такое відэа. Але я не ведала, ад чаго пачаць, бо сапраўды шмат гадоў, розныя этапы, і вырашыла пачаць амаль фактычна ад апошняй. Гэта аспірантура моя. Чаму аспірантура? Бо я подумала, што гэта можа быць цікава тым, што там іспанская тэматыка, беларуская тэматыка і міжнародная праграма аспірантуры, ўсё разам усятае. Калі цікава пра іншыя этапы, я думаю, што я ўсё адно запішу. Бо моя спецыяльнасць ва ўсіх этапах не самая тыповая, так і для Іспаніі, нават потым для Польшчы. Таму мяркую, ну і тэма вучоба ў Польшчы, у прынцыпе, актуальная для многіх маладых беларусаў, беларусак. Таму, мяркую, варта будзе запісаць і пра магістратуру польскую, пра іншае, але гэта будзе ўжо, вядома, іншым разам. А сёння пра аспірантуру. Па-першае, што такое аспірантура? Што я маю на ўвазе? Я закончыла гэтую праграму у Мадрыдзе. У мяне на дыпломе напісана доктора. Тыпу доктар. Гэта чаму? Ці я кандыдатка навук? Ці я доктарка навук? Ну, я не думаю, што я доктарка навук. Хаця, ну, у нас, у Іспаніі, толькі адно такое званне, пасля магістратуры, так? Ты бакалаўрэат, магістр, а потым доктор па-іспанску. І выглядае так, быццам гэта будзе доктар. Але гэта толькі адна такая, ну, дысертацыя, я зараз пакажу нават сваю дысертацыю праз хвіліначку. І я даволі хутка абаранілася на другім годзе аспірантуры. На першым нельга было, не дазвалялі. Так, у Мадрыдскім універсітэце Камплутэнса, дзе я вучылася, на другім годзе я ўжо абараніла гэтую дысертацыю. І я разумею, што ў Беларусі, напрыклад, доктар навук, гэта звычайна старэйшы за мяне значна спецыяліст з добрым такім стажам і важнымі публікацыямі, так, досвед вялікі. Гэта не мой выпадак. Ну, вядома, што гэта не мой выпадак, я толькі пачынаю у акадэмічным пляне, і таму я прадстаўляю сябе як кандыдатка філалагічных навук. Ну, таксама, калі я прыязджаю ў Польшчу, я прыязджаю ці прыязджала да віруса даволі часта, да мяне звяртаюцца на пані доктор, а не пані прафесор. Так, пані прафесор, пан прафесор, гэта і будзе польскі эквівалент доктара навук, так, гэта дактары навук. Пані доктор гэта кандыдатка навук, кандыдат навук. Таму вось так, некаторыя СМІ беларускія, таму што, так, гэта стала навіной у СМІ, не пытайце чаму, ну, хаця, можа быць, таму што, і спойлер, я раблю, гэта першая дысертацыя, якая абаранялася часткова на беларускай мове і на тэму беларускай літаратуры ў Мадрыдзе, так? Ну, нават у Іспаніі, ну, калі не памыляюся, я не ведаю. Я не магу сказаць на 100%, але я думаю, людзі шукалі гэту інфармацыю, так, калі пісалі артыкулы, таму што журналісты дакументуюцца, так? Так, журналісты, пішыце ў каментарах, наколькі вы дакументуецеся, калі пішыце пра такі, калі пішаце пра такія рэчы. Вось, і што я скажу, гэта была міжнародная праграма, як я казала раней толькі што.
І я вучылася фармальна ў Мадрыдзе, правяла 3 месяцы ў Варшаве на сваёй кафедры, таму што я там скончыла магістратуру, пра яе будзе наступным, можа быць, нават разам. Я вярнулася туды на нейкі час і даследавала, карысталася там нацыянальнай бібліятэкай, прыязджала ў Мінск таксама. І ў нацыянальку нашую, ну вашую, не нашую. Вось. Міжнародная праграма, таму ў мяне дысертацыя выйшла, ну, пераважна па-іспанску, але як бачыце, я спадзяюся, што потым будзе бачна, не ўпэўненая не ў відэа, не ў святле, так, але бачна, што сімвалізм народнага паходжання ў прозе Яна Баршчэўскага і Густава Адольфа Бекера. Густава Адольфа Бекер гэта такі іспанскі романтык, і Ян Баршчэўскі, калі вы яго не ведаеце, калі ласка пашукайце, там кніжка цудоўная, проста цудоўная, «Шляхціц Завальня» або «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Пра гэтую кнігу ў мяне дысертацыя у тым ліку і пра Бекера паданні. Гэтыя паданні, яны мастацкія, але аснова іхняя менавіта ў іспанскім фальклоры і пераважна ў андалусійскім, але не толькі. Таксама іншых рэгіёнах, дзе жыў Бекер цягам свайго жыцця. Вось, што яшчэ я магу сказаць? Як я паступіла ў аспірантуру, ці цяжка гэта было, ці лёгка было знайсці спецыяліста, чалавека, які мог бы весці, ну, быць кіраўніком, так, акадэмічным кіраўніком дысертацыі на такую тэматыку. Вось, гэта дысертацыя моя, ну вось. Потым, можа быць, скіну. Я магу скінуць спасылку, дарэчы, на абарону. Там частка ідзе па-беларуску. Я гэта рабілася. А гэта рабілася так. Я закончыла магістратуру ў Варшаве і думала, што я буду рабіць. Што я буду рабіць далей, ці буду акадэмічна развівацца, ці спынюся, паспрабую шукаць працу. Знайсці працу з магістратурай па беларускай філалогіі, калі не ў Беларусі, ну нават калі ў Беларусі, але калі не ў Беларусі, гэта даволі цяжка. Ну я ўсё адно хацела закончыць аспірантуру. Я хацела болей, я хацела яшчэ адну паперу, таму што я люблю паперы збіраць. Ну і падумала, ну я параілася з калегамі. Мне сказалі, ну слухай, у заходняй Еўропе ўсё ж такі добра, ну прэстыжна будзе атрымаць такі дыплом, і лягчэй табе будзе, таму што ў цябе ўжо сувязі ёсць у Варшаве, бо кафедра ў нас маленечкая, і ну я добра разумеюся, ну з працаўнікамі, так, з прафесарамі, якія тамака і выкладаюць. Яны вельмі хорошыя. Калі хочаце атрымаць дыплом па беларускай філалогіі і не можаце ў Беларусі, так, з любой прычыны, ці не хочаце ў Беларусі, хочаце еўрапейскую там паперку, калі таксама любіце паперкі, тады вельмі раю у Варшаўскім універсітэце кафедра беларусістыкі. Там вельмі добра, цудоўныя спецыялісты. І файна. Ну я пра гэта таксама, можа быць, відэа запішу. Праблема была ў чым? Праблема была ў тым, што я вучылася ў Гранадзе, дзе толькі быў адзін спецыяліст, які быў неяк блізкі да такой тэматыкі, таму што ён выкладчык польскай літаратуры. І вось калі, напэўна, ведаеце, што Ян Баршчэўскі друкаваў свае гэтыя менавіта апавяданні, так, «Шляхціц Завальня» па-польску апублікаваны. Бо беларуская мова была забаронена, ну гэта проста, калі я пачну тут новую абарону, гэта будзе ісці пару гадзін. Я не буду. Але гэта па-польску, і я памятаю, што я ў яго напісала бакалаўрскую працу. Гэта нават не дысертацыя, гэта, ну, такое.
І там было пра двухмоўных літаратараў, якія пісалі па-польску і па-беларуску. Я ведала ўжо, што хачу пра беларускую літаратуру пісаць, але там няма беларускай літаратуры. І ён самы блізкі, хто мог бы таксама кіраваць такой працай. І яму не далі дазволу, таму што я не ведаю, гэта таксама нешта звязана з пасадамі. У нас няма звання, скажам, доктар навук, такога не існуе. Але ад пасады, якую чалавек займае, калі ён займае менавіта універсітэцкую, акадэміцкую пасаду, шмат залежыць. І ад гадоў досведу там скажам так, у даследаваннях, або, не ведаю, шмат фактараў, гэта будзе доўга тлумачыць. Трэба кожны 6-й год даюць яшчэ адну паперу, што 6 гадоў працаваў. Гэта таксама мае сваю назву, называецца сексенію. Ёскінкеню гэта 5 гадоў, гэта таксама лічыцца. Карацей, гэтых паперак у яго не было дастаткова, і ён не мог кіраваць маёй дысертацыяй. Я вырашыла паспрабаваць падавацца ў Мадрыд, бо славістыкі шмат дзе няма. Ёсць у Гранадзе, ёсць у Мадрыдзе, у Барселоне яшчэ тое-сёе засталося, але мне казалі таксама, што цяжка, што менавіта скарачаюць гэтыя спецыяльнасці. Акурат, гуманітарыі ведаю, што нашы спецыяльнасці скарачаюць заўсёды. Ніколі грошай няма, гэтак далей. І там трэба было што? Рэзюме, маё спіс публікацый, матывацыйны ліст, а таксама, калі можна было яго дастаць, ліст ад якога-небудзь там спецыяліста ўжо, які будзе гатовы прыняць гэтую дысертацыю, кіраваць ёй, стаць кіраўніком, акадэмічным кіраўніком. Я пачала пісаць усім людзям, якія там былі, хоць як-небудзь звязаныя, а звязаных няма, так, насамрэч. І усе мне адмовілі, таму што я не ведаю, я не валодаю беларускай мовай, там па-польску, але, вядома, крыніцы па-беларуску будуць, я не ведаю, я варшэўскага, гэта што такое, я не хішпаніст, я не магу Бекера там даследаваць, ці што. І ўзяўся такі чалавек, які хішпаніст і балгарыст. Ён балгарскай мовай, літаратурай займаецца, але сам паліглот, і ён любіць вывучаць розныя мовы. Потым аказалася, што ў яго суседка беларуска вельмі актыўная ў дыаспары. Калі ён даў згоду, што будзе кіраваць маёй дысертацыі, папрасіў яе знайсці падручнік які-небудзь па беларускай мове, таму што ён хацеў трошкі падвучыць да маёй менавіта дысертацыі. Гэта вельмі круты спецыяліст. А ён узяўся, даў мне гэты ліст, а ліст аказаўся даволі важным, бо цяжка уладкаваць потым гэтых аспірантаў, калі няма гатовых спецыялістаў брацца, так? Гэта такія справы. Потым, якія ў мяне прыгоды былі, таму што не проста так пісаць працу па беларускай літаратуры. Мне, па-першае, не далі стыпендыю, я гэта напісала без стыпендыі, мне бацькі дапамагалі, падтрымлівалі, але таксама я працавала паралельна, асабліва фрылансам-перакладчыкам там, і тое-сёе рабіла, таму што ў мяне стыпендый не было ніякіх. Чаму? Таму што я не захацела змяніць тэму сваёй дысертацыі на рускую літаратуру. Там была працоўная група па рускай літаратуры, і можна было далучыцца і нашмат лягчэй. Пра гэтую сістэму таксама, можа быць, калісьці раскажу. Нашмат лягчэй атрымаць стыпендыю, калі ты ў групе. Нават група абавязковая. Неважна, якая гэта стыпендыя,
бо група падтрымлівае тваю кандыдатуру. Вельмі шмат залежыць ад таго, якія рэзюмэ у выкладчыкаў, якія прымаюць удзел у гэтай групе. Вось. У мяне не было ніякай стыпендыі, але я магла, аднак менавіта таму, што я не была прывязаная да стыпендыі, я магла пісаць пра тое, што я захачу. І гэта вельмі добра. Гэта вельмі добра. Было вельмі карысна, бо пра Бекера з пункту гледжання чыстага, скажам, чыстай іспанскай філалогіі напісана даволі шмат. І таму казалі, што гэта не наватарскае, гэта тое-сёе, але з беларускай літаратурай і тым больш у кантэксце агульнаеўрапейскага рамантызму ўсіх рамантычных школаў, якія я магла параўноўваць, так не параўноўвалі. Я не знаходзіла такіх матэрыялаў, таму шмат адпрацоўвала сама. Так? Ну, бачыце, якая кніжка атрымалася у выніку, і шмат адпрацоўвала сама. Потым, што было яшчэ? Вельмі лёгка было дастацца ў Варшаву, у гэтым я не памылялася. Я вярталася, вельмі файна было, я выкладала ў Варшаўскім універсітэце, гэта таксама вельмі важна, шмат вырашала потым. І вельмі добра там працавала, даследавала беларускую літаратуру. У мяне няма ніякіх прэтэнзій, удзельнічала ў кангрэсах і ў Польшчы, і ў Беларусі таксама. У Мадрыдзе, дарэчы, было тое-сёе, куды я магла далучацца. І ў Гранадзе быў вельмі вялікі кангрэс у апошнім годзе маёй аспірантуры. І гэта было класна. Ну, там спецыялісты, асабліва США, былі. Ну, і гэта было цудоўна. Потым трэба было справаздачу так атрымаць, што ад двух спецыялістаў розных з іншых універсітэтаў і найлепей з замежжа. Ведаеце, мне напісала прафесар Галіна Тваранович, якая працуе ў Беластоку. Яна класная, яна была яшчэ і ў камісіі, тому што гэта была міжнародная абарона. І напісаў прафесар Арнальд Макміллен з Лонданскага універсітэту. Можа быць, вы яго ведаеце, ён вялікі папулярызатар на англійскай мове беларускай літаратуры, менавіта беларускамоўнай беларускай літаратуры. І вельмі класна было, што ён напісаў. Я яго ведала, знаёміліся мы ў Варшаве калісьці там, і гэта было цудоўна. Таму што гэта Лонданскі універсітэт, прэстыжна вельмі, усё ж такі прафесар беларускай літаратуры. Вось. І потым адбылася абарона, і там таксама быў прыкол такі у тым, што казалі, бо раней такія аспірантуры, міжнародныя аспірантуры называліся еўрапейскімі аспірантурамі. І там звычайна рабілася ўсё на дзвюх мовах еўразвязу. А у мяне беларуская тыпу не мова еўразвязу. Так, і вельмі цяжка было там пераканаць бюракратаў у тым, што я маю права чытаць і па-беларуску. Мае аргументы былі такія. Вось, па-першае, кітайскія студэнты чытаюць па-кітайску і па-іспанску. І кітайская мова таксама тыпу не мова еўразвязу. Па-другое, беларуская мова ўсё ж такі на Беласточчыне гэта афіцыйная мова народнай меншасці у Польшчы. І таму гэта крыху мова еўразвязу ўсё ж такі. А па-трэцяе, цяпер у нас менавіта міжнародная, а не еўрапейская аспірантура. І таму я маю права чытаць на мове, якая не зусім залежыць да еўразвязу. Выніку дазволілі. Добра, што была прафесар Галіна Тваранович, якая разумее па-беларуску, прафесарка цудоўная. Вось. Ну, канешне, разумее па-беларуску, яна ж з Магілёва, калі памыляюся. Ну, у сэнсе, што іншыя члены, так сябры камісіі не разумелі па-беларуску. Я па-беларуску чытала толькі для яе, гэта то, што я маю на ўвазе. І прачытала, атрымала найвышэйшую адзнаку, я магу пакінуць пасылачку на
абарону таксама. Можа быць, і пакіну, пабачыце, як я чытаю па-беларуску гэта. Я трошкі перакладала на іншым канале, не дакончыла субцітры, але тое сёе ёсць. І у мяне агульныя высновы па-беларуску напісаныя. Я магу таксама пакінуць вам тэкст крыху потым, ну, каб пабачылі, як там гэта выглядае, што ўвогуле ў гэтай дысертацыі, бо я не хачу глыбока там губляцца ўжо ў гэтай тэматыцы. Ну, таму што не час, ужо 20 хвілін, і гэта значыць, што трэба дапіць гарбату, быць шчаслівымі, берагчы сябе. Дарэчы, прабачце, калі выглядала так, быццам у мяне мала энергіі, і гэта я сёння толькі атрымала першую дозу вакцыны. І ўжо адчуваецца, што не зусім працуюць мазгі, там, ну, не ведаю. Вось, таму беражыце сябе, калі ласка, падпішыцеся, калі яшчэ не з намі. Таксама вельмі раю званочак там ёсць, трэба клікнуць, бо будзеце першымі, хто даведаецца пра новыя ролікі. І пакідайце ў каментарах, ці цікава было б вам паглядзець, ну, там абарону, пачытаць высновы. Ну, і ці можа быць у вас таксама такі досвед акадэмічны, хочаце падзяліцца, чаму не. Дзякуй вялікі. І пабачымся наступным разам.